Купер супраць кота. Н значить няня. Давай, спадар-кот, заменим твой нашийник. Каляровыя цукеркі лепшыя за твоё страхоцце і смачнейшыя. Не падабаюцца? Знайду табе нешта лепшае. Не ведаю, чым ён табе так падабаецца, але ты яго ўжо не адрамантуеш. Тата, я пайду да Дэніса! Толькі нядоўга, Куп. У мяне сёння сустрэча. Вы пабудзеце з няняй. Спадзяюся. Алло, далее? Зможаш пасядзець? Што, валасы няўдала пафарбавалі? Не, ясна. Хто паставіў яго пасярод дарогі? Ён зноў у маім двары! Асцярожна! Даруйце, я пайшоў. Бёртон-бургер! Я дома! Не атрымаецца, Дзіна. Патоп? Я жыву праз 3 дамы, напэўна, заўважыў бы патоп. Найдурнейшае апраўданне за цэлы дзень. Ну як? Тата, няма яшчэ няні? Спадарыня Мансен, пасядзіце сёння з дзецьмі, калі ласка. О, дзякуй вам вялікі. Даруй, дружа. Ну, да сустрэчы, люблю вас. Ура! Я магу растлумачыць. Ну, адгадай! Хто тут цяпер галоўны? Ну, прынамсі, тут не надта глыбока. Што кот задумаў? Лепш разабрацца, пакуль ён яшчэ чаго не нарабіў. Што за... Дзіўна. Не так хутка. Што за гармідар? І не трэба тут вашых камзоляў! Марш за працу! Гномы самі сябе не склеяць! Вось ты дзе, спадар-кот! Спадарыня Мансен, час есці кексікі. Тады хадзем! Бягляк лікёрнай багне! Гэй, ты там? Лікёрна багна на сувязі, цішэй. Кот і старая Мансен разам хочуць мяне знішчыць. Калі знішчаць, можна забраць тваю месяцовую базу капітана Бластроіда? Вядома. Але не знішчаць. Я нападу першы. Я чую перамогу. А я чую нешта агіднае.
А цяпер накіруем злую сілу старой Мансон на кота. А гэта табе, спадар кот. Ты яго разбэсціш. Бёртон-бургер, што ты тут робіш? Падумаў, што чароўная мадэмуазель захоча трохі ліманаду да кексаў. Ты дакладна нешта задумаў. Але я так хачу піць, што рызыкну. І я. Фе, што такое? Мяркую, гэта можа быць масье кот. Смярдзіць горш, чым гнілое яйка. Ты ідзеш у ванну зараз жа. Спадар кот не любіць мыцца. Вельмі не любіць. Ах, гэты смярдзюча салодзенькі пах перамогі. Смурод не вымываецца. Мілі, прынясі металічную шчотку. Добра, як скажаце. Мяркуючы па гуку, вы яго файна адмылі. Адмыла б яшчэ лепей, калі б магла зняць гэты нашыйнік. Які дзіўны нашыйнік. Напэўна, са складу старызны твайго бацькі. Ого! Чаго ўтаропіўся, лайдак? Гномы ўжо ўсе цэлыя? Давай за працу! Я разбяруся з катом. Так, разбярыцеся з ім. Мне яшчэ месяц будуць сніцца кашмары з гномамі. Ну, нічога. Затое каціныя крыкі грэюць мне душу. Нешта дзіўнае. Навошта ім правады? Лікёрная багна, гэта бягляк. Ты жывы? Дэніс, план працуе. Мне трэба толькі сядзець і назіраць, як мае ворагі знішчаць адно аднаго. А што, калі са старой Мансон здарыцца нешта кепскае? Скажуць, што гэта ты. Гэта ўсё ён! Не! Трэба ратаваць старую Мансон! Не злуйся, спадар кот. Затое, як ты цяпер прыемна пахнеш, прынясу табе мякенькую коўдрачку. Паглядзіце! Ён можа свяціцца! Бёртон-бургер! Прабачце! А ни слова больше! Адрамантуй палісу для ручников! Пыльнючий! А я только тебе помыла! Спадар кот, иди у ручничок. Добра, дорогая, пора спать. Я почитаю тебе казку. Коли твой брат ничего не сапсуе! Так! Ну, спадар кот, у цябе быў складаны дзень, а цяпер спадкі. Вось! Что там? Спадарыня Мансон, будете казку чытаць? Иду, Милли! Стойте! Не! Нават не перапрашай! Ну, блин, яшчэ гномаў клеіць. У гэтых таксама правады. Падазрона. Я не спец па ракетах, але кот, здаецца, спец. Гей! Пажарны шланг. Упс. Гэта не на добрае. І тады троль з'еў жудаснага суседскага хлапчука з цягай да разбурэння.
А милая принцеса... А! Озі, що ти за гареза? Адкуль ти узяўся? Ти павінен ахоўваць мае петуні! Старая Мансон, осторожно! Гей, тут дитя спробує спать. Бёртон-бургер! Что там? Бывай, Озі! Хто пакінуў пажарны шланг на... Гэта наша крэсла паляцела. І мой гном! І мой цудоўны сон. Вось яму трэба дзякаваць! Не, гэта вам за ўсё дзякуй, старая спадарня Мансон. Дзякуй вялікі, што прыгледзелі за дзецьмі. Уяўляю, як вы стаміліся. Хоць не выглядаеце стомлена. Вам не дасей 200 гадоў. Не падбірай гэта стар'ё. Табе не патрэбны гэты нашыйнік, спадар кот. Я раблю табе новенькі. Ужо амаль гатовы. Выдатны нашыйнік, мілі. Ты дзеля яго ўсё яшчэ тырчыш у маім пакоі. Добранач, спадар кот. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварон Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімовых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку, Андрэю Захарэвічу і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!